Узяліся ў бокі і пайшлі ў скокі. Мастер-класс по белорусским народным танцам провел для молодеченцев этнохореограф, преподаватель Университета культуры Николай Козенко. Желающих научиться танцевать по-белорусски принимал районный центр культуры «Молодечно» 11 апреля. Аўтэнтычнае і этнахарэаграфічнае мастацтва нашай краіны непараўнальна багатае. Народны танец – неад'емная частка культуры і побыту беларусаў. Здаўна ўсе святы і народныя абрады нашых продкаў суправаджаліся танцамі. Аб гэтым дакладна ведае Мікалай Козенко, лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, лідар у даследаванні і папулярызацыі беларускай народнай танцавальнай культуры, аўтар і сааўтар шматлікіх друкаваных выданняў, а таксама тэлепраграм аб этнахарэаграфіі. Я колькі себе памятаю, то ўсё жыццё вывучаю традыцыйную культуру. Апошнія 30 гадоў, калі не болей, то вывучаю па-сапраўднаму вывучаю, даследую традыцыйны народны танец ва ўсіх яго праявах. Мне пашчасціла шмат гадоў таму быць на вашым раёне і шмат чаго запісаў на відэо. І таму ось колькі дзён, каб прыехаць да вас, я просто адкапываў тыя залежы, тыя відэасюжэты і выбіраў танцы, якія характерны менавіта з вашай зямлі. Молодеченская. Гэта вёска гарадок, гэта вёска Мазалі, гэта вёска Раеўшчына. Каб навучыцца танчыць па-беларуску, на заняткі да вядомага этнапедагога заўжды прыязджаюць з розных гарадоў. Мікалай Алексеевич упэўнены, што спадчына абавязкова павінна захавацца і перадацца маладым пакаленням. Менавіта гэта і з'яўляецца мэтай яго культурна-масавай дзейнасці. Коллеги, наши коллеги, работники культуры долучают молодь, не дают им колоться, не дают им нюхать, и так далее. А собираюсь и передают культуру батьківщини, народную спадщину. И тому это уникальная пляцовка познайомиться, перенять традиційні танці, які були некалі. Буду сподіватися, що тут на гэтай землі будзе жыць. Асаблівасць беларускага танца – жыццярадаснасць, эмацыйнасць і пераважна калектыўны характар выканання. Рухі ў танцораў поўныя дынамізму, унутранага напалу і народнага духу. Хлопцы паказваюць сваю ўдаласць моцным прытоптваннем абцасамі, дзяўчаты спрытнымі паваротамі пад рукамі партнёраў. Арганізатарамі майстар-класа выступілі Мінскае студэнцкае этнаграфічнае таварыства і маладзечанскі этнаграфічны клуб «Кола». Разам яны ўжо на працягу некалькіх гадоў далучаюць да аўтэнтычнага народнага танца жыхароў Беларусі. Этнаграфічны клуб «Кола» існуе другі год. Мы ладзім вячоркі на базе цэнтралізаванай клубнай сістэме, робім выязныя майстар-класы па Маладзечну, па арганізацыі горада Маладзечна, па Вілейцы, Смаргоне і праводзім шмат такіх фестываляў на свежым паветры. З новага сезона у нас традыцыя запрашаць гасцей на вячоркі. Да нас прыязджаў гурт «Чарот», «Мярэжа», госці з Бабруйска, музыкі. Майстар-класы па традыцыйных танцах даюць магчымасць не толькі атрымаць пэўную фізічную нагрузку, але і пазнаёміцца з народнымі танцамі альбо паглыбіць свае веды. А яшчэ атрымаць асалоду ад жывога музычнага суправаджэння. Анастасія Шпілеўская і Сабіна Пятроўская дапамаглі ўдзельнікам адчуць рытму і быццам апынуцца ў мінулым. Майстар-клас кіраваны на традыцыйную культуру малой радзімы і развучаны на ім былі танцы менавіта маладзечанскага раёна, якія выконвалі нашыя продкі, пачынаючы з 19 стагоддзя. Я приехала з горада Смаргоне спецыяльна на гэты майстар-клас адразу пасля працы. Ён для мяне вельмі важны, таму што я знаёма з Міколай Козенко, я чытаю яго артыкулы, мне вельмі цікава, я займаюся таксама этнапедагогікай. Я працую выхавацелькай в дзіцячым садку, і ў мяне беларускамоўная група, поэтому мне гэта вельмі цікава, чтобы потом деткам гэта ўсё паказаць і растлумачыць, каб было дакладна, каб была глыбіня гэтага пазнання. Мы уже выучили 2 новых танца, зараз працягваем навучанне. Мастер-клас праходзіць вельмі цікава. Мікалай добры педагог. Мне падабаецца атмасфера, якая тут усталявалася. Адна з пар, якая прысутнічала на майстар-класе, заявіла аб сваім удзеле ў рэспубліканскім конкурсе танцавальных пар фестываля фальклорнага мастацтва «Берагіня», які першы раз прайшоў 20 гадоў назад. Дарэчы, арганізатарам фестываля з'яўляецца Мікалай Козенко.
І гэта толькі адзін з шматлікіх яго праектаў, задача якіх папулярызацыя народнага танца. Бо нездарма ж на Беларусі здаўна казалі: танец не работа, хто не ўмее, срамота. Танцавалі разам з усімі Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ.